Ціханаўскі зняпраўдзіў чуткі пра канфлікт у сям'і Лукашенка, аб'явіўся: Беларусь амаль не зарабляе на пастаўках паліва ў Расею і вялікі пажар у Светлагорску. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Владислав Корсак, у эфіры праграма Белсат онлайн. Паехалі! У Маладзечні расследуюць крымінальную справу аб наўмысным знішчэнні зялёных насаджэнняў каля гандлёвага цэнтру «Тройка». Мясцовая жыхарка звярнула ўвагу на тое, што вясною там пачарнелі і не распусціліся дзясяткі дрэваў, хоць у папярэднім годзе былі здаровымі. Спецыялісты з зялёна-паркавай гаспадаркі прадпрыемства разам з эколагамі выязджалі на месца, ды папярэдне высветлілі, што невядомы высвідраваў у ствалах дрэваў дзіркі і запускаў туды атруту. Усяго выяўлена ажно 105 атручаных дрэваў. Сярод іх клёны, бярозы, каштаны, дубы, таполі, ліпы, ясені і елкі, улучна з адной блакітнай. Засохлыя дрэвы пачалі спілоўваць, на іх месцы плануюць высадзіць новыя. Адкрылі крымінальную справу за незаконнае знішчэнне або пашкоджанне драўняна-хмызняковай расліннасці, якое пацягнула шкоду ў асабліва буйным памеры. Артыкул прадугледжвае абмежаванне волі да 5 гадоў або пазбаўлення волі на тэрмін да 6 гадоў. Беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы перапрацоўваюць здавальніцкую сыравіну з Расеі і з 4-го квартала сёлета выходзяць на устойлівы прыбытак. Прынамсі, паводле кіраўніка адміністрацыі Александра Лукашэнкі Дмітрыя Крутога. Нафтапрадукты часткова вяртаюцца ў Расею, часткова ідуць на экспарт ці застаюцца на ўнутраным рынку. Крутой дадаў, што рэнтабельнасць працы мазырскага НПЗ і нафтану складае 7-8%. Днямі ж Владзімір Пуцін падпісаў закон, які дазволіць павялічыць аб'ёмы бензіну на ўнутраным расейскім рынку за кошт вырабленага ў Беларусі паліва праз зваротны акцыз на нафту. З захада закліканае стабілізаваць продажы паліва ў Расеі на фоне перыядычных украінскіх удараў па расейскіх НПЗ і з улікам часовай забароны на экспарт дызельнага паліва і бензіну. Эканаміст Андрэй Махоўскі папярэджвае, што выкананне расійскіх запытаў можа прывесці да росту ўнутраных коштаў бензіну ў Беларусі. Бо калі НПЗ менш зарабляюць на замежных рынках, яны кампенсуюць гэта ўнутры краіны. У той жа час паказальна, што заробкі, напрыклад, на мазырскім НПЗ далёкія ад высокіх паказнікаў. Паводле інфармацыі на сайце Дзяржаўнай службы занятасці, заробкі рабочых вагаюцца ад 1800 да 2750 рублёў, то бок у межах сярэдняга паказніку па краіне. Кіраўнікам гатовыя плаціць болей, напрыклад, 5100 рублёў начальніку аддзелу падрыхтоўкі кадраў. І да навінаў з беларускіх дарог. Гэтак іх стан у Барысаве нярэдка нагадвае пейзаж, як на месяцы. Мясцовая аўтаўладальніца зняла адпаведнае відэа. Жанчына кажа, што гэта яшчэ і не найгоршая дарога ў горадзе. Па некаторых з такіх даводзіцца вазіць дзяцей у школу і садок. Дзеці дабіраюцца па іх пешшу. Між тым, у Менскай вобласці лось выбег на дарогу наўпрост перад аўтам, якое рухалася з хуткасцю амаль 90 км за гадзіну. Кіроўца паспеў затармазіць у апошні момант. Жывёліна нават не заўважыла машыны. Асцерагайцеся, бо такія сустрэчы ўжо не раз сканчаліся трагічна і для людзей, і для жывёлаў. У сваю чаргу ДАІ Менскай вобласці з 1 да 5 снежня правярае зімовыя апоны. МНСнікі на пажары ў Светлагорску ўратавалі пенсіянера. Ратавальнікі прыбылі па выкліку на пажар на вуліцы Калініна. З кватэры на 7-м паверсе валіў дым. На падлозе кухні ратавальнікі выявілі і вынеслі на вуліцу гаспадара. Ад шпіталізацыі мужчына адмовіўся. У ліквідацыі пажару задзеялі 5 адзінак тэхнікі. Меркавана, прычынаю здарэння сталася неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні. У Беларусь пачынаюць прыязджаць першыя групы жыхароў Белгародскай і Курскай вобласцяў. Пра іхную патрэбу ў рэабілітацыі і аднаўленні пасля дзеянняў, цытата, украінскага неанацысцкага рэжыму заявіла расейская амбудсвумен Тацяна Маскалькова. Паводле Маскальковай, пры спрыянні беларускага боку ў нашу краіну накіравалі ўжо 410 курчанаў і белгарадчанаў. Напярэдадні ж новага году санаторна-курортнае лячэнне ў нашай краіне пройдуць 770 чалавек у санаторыях Бух, Лётцы, Прыдняпроўскі, Чонкі і санаторыі імя Леніна. І ладна, калі падпраўлялі проста жыхароў прыфрантавых расійскіх рэгіёнаў, якія пацярпелі ў выніку пачатай Пуцінам вайны.
Аднак раней паведамлялася і пра запуск так званай пастаяннай праграмы рэабілітацыі байцоў СВА, пра што падчас рабочага візіту ў Беларусь дамовілася дырэктарка Усевалажскага мультыцэнтру сацыяльнай і працоўнай інтэграцыі, якая наведавала санаторыі Менскай вобласці і правяла сустрэчу з кіраўніцтвам Магілёўскай вобласці. З дамоўленасці вынікае, што год у рамках ініцыятывы лячэння і аздараўлення ў Беларусі будуць праходзіць не менш за 800 чалавек расійскіх вайскоўцаў і іхных сваякоў. Ініцыятыву падтрымаў першы віцэ-прэм'ер Беларусі Мікалай Снапкоў. Стараннямі пільных прапагандыстаў у Менску спыніла працу калядная крама, якая прадавала ёлачныя цацкі з выяваю паэткі Ларысы Геніюш. Уладальнікаў абвінавачваюць ажно ў рэабілітацыі нацызму. Гэта далёка не першая ахвяра даносаў беларускіх прапагандыстаў і прарасійскіх актывістаў. Ударніца тут, безумоўна, сумна вядомая Вольга Бондарова з Горадні. Гэтак пад яе інфармацыйныя атакі трапіў прыватны музей Анатоля Белага ў Старых дарогах, у якім была вулічная экспазіцыя з выявамі беларускіх гістарычных дзеячаў. Бондарова запатрабавала прыбраць барэльефы і бюсты Кастуся Каліноўскага, Наталі Арсеньевай, братоў Івана і Антона Луцкевічаў, Ларысы Геніюш і дасягнула сваёй мэты. У Зельвіш яе намаганнямі дэмантавалі помнік Ларысе Геніюш. Актыўна выступала Бондарова супраць усталявання памятнай табліцы ў гонар беларускага даследніка Адама Мальдзіса на бібліятэцы ў Астраўцы. У выніку табліца на будынку так і не з'явілася. Бондарова спрычынілася да адмены дзясяткаў беларускіх імпрэзаў, выставаў, канцэртаў менавіта праз данос Бондаравай, якой не спадабаўся партрэт антысавецкага дзеяча Яўгена Жыхара, мастак Алесь Пушкін трапіў у турму, дзе ў выніку і загінуў. Падрабязней пра дзейнасць Бондаравай і да яе падобных чытайце на belsat.eu. У Баранавічах магла з'явіцца уласная наркабаранесса, але следчыя ўсё ж канфіскавалі ў мясцовай пенсіянеркі амаль 4 кілаграмы наркотыкаў. На прысядзібным участку жанчыны выявілі 7 кустоў канопляў, а ў доме больш за 800 грам высушанай расліны. 68-гадовая жыхарка Баранавічаў прызналася, што дадавала расліну ў гарбату як лекавы сродак, пры гэтым быццам бы усведамляла магчымую крымінальную адказнасць. Балаваліся каноплямі і на Гомельшчыне. Там затрымалі 40-гадовага жыхара Калінкавіча. Улетку мужчына сабраў дзікарослыя каноплі, высушыў і падрыхтаваў для продажу. У ягоным доме і аўтамабілі выявілі і канфіскавалі звыш 17 кілаграм канабісу, а таксама прыстасаванні для вытворчасці і прадметы для фасавання наркотыку. А ў Менску міліцыянты затрымалі 4 жанчын, якія дапамагалі тэлефонным ашуканцам. У кватэрах жанчын працавалі прылады, з дапамогай якіх штодня здзяйснялася звыш 1000 званкоў для падману беларускіх пенсіянераў. У менчанак канфіскавалі 4 сімбоксы і сімбанк агульнай ёмістасцю больш за 250 сім-картаў. Міліцыянты шукаюць арганізатараў злачыннай схемы. Сергей Ціханаўскі ў адмысловым відэа заявіў, што не мае прэтэнзіяў да офісу Святланы Ціханаўскай. Былы палітычны вязень паразмаўляў з дарадцамі Святланы Ціханаўскай і яны уладзілі рознагалоссі. Гаворка пра інцыдэнт у сярэдзіне лістапада. Тады Сергей вінаваціў офіс у тым, што не здолеў паехаць на атрыманне прэміі Магніцкага, прысуджанай яму і жонцы. Днямі Сергей Бяспалаў, ужо былы прэс-сакратар Ціханаўскага, апавёў сярод іншага, што былы палітвязень і Вадзім Пракоп'еў ціснулі на яго, каб Бяспалаў ад свайго імя размясціў допіс з атакаю на офіс у справе правалу арганізацыі паездкі ў Вялікую Брытанию. Претензий к офису у меня нет. Сейчас я нахожусь с семьей в Литве. Я люблю свою жену и бесконечно благодарен ей за все, что она сделала для меня лично и для Беларуси. Только вместе мы сможем построить страну для жизни. Живе Беларусь! Лукашенко знік, але ўсё ж аб'явіўся. Толькі на 4-й дзень візіту ў Аман упершыню паказаўся на публіцы. Сёння ў Маскаце ён сустрэўся з султанам Аману Гайтанам бін Тарыкам Аль-Саідам. Сустрэча праходзіла ў султанаў дома. Вядома, прапаганда называе такі фармат выключным. Маўляў, гэта сведчыць пра асаблівы давер і дэманструе важнасць Лукашэнкі. Дарэчы, на сустрэчу з султанам ён не ўзяў сваіх топ-чыноўнікаў. Замест гэтага падключыўся сямейны падрад. Лукашэнку суправаджалі толькі 2 сыны, Віктар і Мікалай, з чужых перакладнік. Сустрэчу правялі за зачыненымі дзвярыма.
Ну і будьце ўважлівыя, сіноптыкі папярэджваюць пра аранжавы ўзровень небяспекі, найперш звязаны з туманам, які чакаецца заўтра ўначы і раніцаю па большай частцы краіны. Асцерагайцеся і галалёду. Не паддавайцеся таксама на правакацыі, кшталту тую, што прыдумалі беларускія сілавікі пра дрон, быццам бы з Літвы, які ўпаў у горадні. Развітваюся з вамі, сябры, калі для вас гэта бяспечна, стаўце лайк, пакідайце каментары пад відэа, падпісвайцеся на канал Белсат Нау. З вамі быў Уладзіслаў Корсак. До сустрэчы.